Што самае мудрае ты чуў у сваім жыцці? Пакутніцтва не спаборніцтва. Факт таго, што ў кагосьці ўсё яшчэ горш, не павінен вас абмяжоўваць у клопаце аб сабе. Вы таксама важныя, і вам трэба ўсвядоміць, што вы перажываеце цяжкі час, і вы проста не можаце дапамагчы ўсім галодным сіротам. Гэта, канешне, добра, што ты хочаш выратаваць свет, але будзе і добра, калі ты выратуеш толькі аднаго чалавека, нават калі гэтым чалавекам будзеш ты. Думаць, што вы не можаце быць шчаслівым, таму што ў некаторых усё яшчэ горш, гэтакае ж глупства, як казаць, што вы не можаце быць шчаслівым, таму што ў некаторых усё яшчэ лепш. Вы не заўсёды можаце кантраляваць вынік, але вы можаце кантраляваць сваю рэакцыю на вынік. Ніколі не стаўце ў прыярытэт таго, хто ставіцца да вас як да опцыі. Калі вы аддаеце ўсё магчымае, а ў выніку вас напаткае няўдача, вам ніколі не прыйдзецца пытаць сябе: а што было б, калі б я зрабіў крыху больш? Оу, а як жа, а калі я зрабіў бы гэта інакш? Справа ў тым, што вы не можаце змяніць мінулае, таму няма сэнсу задавацца пытаннем: а што калі? Лепшае, што вы можаце зрабіць, гэта засвоіць урок і рухацца далей. Самая дурная рэч, якую ты можаш зрабіць, падумаць, што ты самы разумны ў пакоі. Як кажа мой бацька, калі ты самы разумны ў пакоі, ты не ў тым пакоі. Толькі калі ты не выхавацель у дзіцячым садку. Ёсць дзве фразы, якія мой тата заўжды паўтараў. Заўсёды будзь стойкі. Гэта ўсплывае ў маёй свядомасці кожны раз, калі мне цяжка зрабіць выбар паміж правільным і лёгкім. Калі табе трэба быць мядзведзем, будзь грызлі. А гэта заўсёды нагадвае мне ніколі не адступаць. Дзякуй, тата. Мой тата кажа мне, што маё псіхічнае здароўе важнейшае за адзнакі. А мой не. Сыдзі з рэдзіта. Не. З майго дзяцінства. Заўсёды крута выкладацца на максімум. Узровень навыку не мае значэння, але людзі заўважаюць намаганні. Гэта парада, якая насамрэч не працуе ў рэальным свеце. Вашы навыкі маюць значэнне, і часам, незалежна ад таго, колькі намаганняў вы праклалі, калі ў вас няма навыкаў, ніхто не зверне на вас увагі. Гэта працуе толькі да вышэйшай школы, калі ў вас ёсць выкладчыкі, якія дбаюць аб вас, але пасля вы трапляеце ў рэальнасць. У каледжы прафесарам напляваць на вашыя намаганні, і адзінае, што мае значэнне, гэта вынік, як і ў рэальным жыцці. Я не думаю, што гэта цалкам праўда, бо калі вы дастаткова клапоціцеся пра вучобу і часам падыходзіце да прафесара ў працоўны час, яны заўважаць гэта і адкажуць узаемнасцю, дапамагаючы вам наколькі змогуць. Ніколі не стаўце ў прыярытэт. Ніколі не стаўце ў прыярытэт таго, хто Сёння дужа караценькае відэа, бо ў мяне ўсё яшчэ ёсць мара, што я змагу яго выкласці сёння у дзень нараджэння вялікага класіка беларускай літаратуры Васіля Быкава. Вось, менавіта сёння я трошачку злавіла матывацыі ад пастоў з яго цытатамі. Вось, і у мяне засталася гадзіна на тое, каб змантаваць відэа. А ўвогуле, калі ў мяне атрымаецца, то на гэтае відэа я вытраціла дзесьці 2,5 гадзіны. І памятайце, што за родную мову трэба змагацца ўсімі даступнымі спосабамі. Ну, вось неяк так.